Распачынаем новы працоўны тыдзень разам з Белсатам. Наперадзе аб'ектыў. Асноўныя навіны Беларусі і замежжа. У студыі Кірыл Смеглікаў і ў скароце пра самае важнае. Цяпер афіцыйна ў Беларусі 3 выпадкі коронавірусу. Мы еще направим наши полученные результаты в одну из референс-лабораторий. Кому перашкаджаюць секонд-хенды? Здесь, во-первых, недорого, что очень важно, а во-вторых, здесь достаточно одежды, которую не встретишь ни в одном из белорусских магазинов, она зачастую импортная. Канцэрт памяці Рыгора Барадуліна. Ён умеў аграніць народную песню і зрабіць яе дыяментам у кароне беларускай літаратуры. Пакуль 3 выпадкі віруса COVID-19. Пра такую колькасць заражаных коронавірусам у Беларусі паведамляе Міністэрства аховы здароўя. Шпіталізаваныя яшчэ прынамсі 26 жыхароў Віцебшчыны. Аднак прыкметаў інфекцыі ў іх не выявілі. Якія захады перасцярогі робяцца ў нашай краіне і як засцерагчыся ад коронавірусу самастойна, распавядзе Юлія Лабанова. 2 хворых у Менску ды 1 у Віцебску. У нашай краіне афіцыйна зафіксаваныя 3 выпадкі COVID-19, паведаміла Міністэрства аховы здароўя. Усе захварэлыя на каранціне пад медычным наглядам. Іхны стан здавальняючы. Сегодня мы приняли решение, что мы еще направим наши полученные результаты в одну из референс-лабораторий Всемирной организации здравоохранения для того, чтобы нам подтвердить наши случаи, что мы действительно выявили. Фрагмент РНК небяспечнага коронавіруса у працаўніцы Віцебскага футравага камбінату выявілі учора. Жанчына з 2 каляжанкамі вярнулася з камандзіроўкі з Італіі. Людзей, якія мелі з ёю беспасрэдны контакт, змясцілі на 2-тыднёвы каранцін у абласную інфекцыйную больніцу. Гэта 26 асобаў. Небяспекі іхнаму здароўю пакуль не выявілі. Для чего это делается? Для того, чтобы силы и средства направить именно в том направлении, которое обеспечит нам благополучие, я имею в виду эпидемиологическое благополучие в нашей стране. И пока эта система, я надеюсь, и в будущем она будет оправдана. Самое ж прадпрыемства працуе ў штатным режиме. Я знаю, что руки надо мыть. Вообще-то всегда. А так ничего не говорили. Заражены были некоторые люди, но пока ничего об этом не знаю. Уваход у сталічны БНТУ выключна паводле студэнцкіх білетаў. Універсітэт першым адчуў удар COVID-19. Днямі медыкі выявілі коронавірус у студэнта, які прыехаў з Ірану. Прынамсі, да сярэдзіны сакавіка установу перавялі на індывідуальнае навучанне. У той жа час адміністрацыя заклікае студэнтаў не выязджаць з інтэрнатаў. Просто не хотят, чтобы распространялось это все по другим городам и чтобы не заражали они других, если они больны. Может быть, в общежитиях лучше будет, потому что это будет больше контролироваться. Я не знаю, честно, как будет лучше. Разносить по городам – это не вариант. Нас вчера вывезли 2 человека с нашей общаги. Мы спрашивали у преподавателей, что вообще известно насчет этого, нам ничего не сказали вообще. Захады робяцца і беларусамі за мяжою. Студэнтаў ЕГУ перавялі на дыстанцыйнае навучанне на 2 тыдні. У Літве пакуль зафіксавалі 1 выпадак захворвання. Колькасць заражаных павялічваецца ва ўсім свеце і набліжаецца до 90 тысячаў человек. Мы не можем все быть 100% восприимчивы, но так предполагаем, что очень массивный охват идет людей заражением. То есть при гриппе такого нету. Да, осложнения такие же самые. Я думаю, даже при гриппе более, может быть, сложная пневмония. А таму нават пры першых сімптомах, здавалася б, звычайнай вострай рэспіраторнай інфекцыі, беларускае Міністэрства аховы здароўя рэкамендуе выклікаць хуткую і не займацца самалікаваннем. Мінімізаваць рызыку заражэння можна таксама самастойна. Часцей мыць рукі, карыстацца дэзінфектарам. Юлія Лабанова, Белсат.
Танкеры з азербайджанскай нафтай ужо на гэтым тыдні накіруюцца ў бок Беларусі. Дзяржаўная нафтавая кампанія Азербайджану 5-6 сакавіка адправіць для нас каля 85 тысячаў тоннаў нафты з турэцкага порту Джейхан. Раней у кампаніі паведамлялі, што 20 сакавіка для Белнафтахіму адгрузяць яшчэ адзін танкер з нафтай з грузінскага порту. Акрамя таго, кампанія расійскага бізнесоўца Михайла Гуцырэева ў гэтым месяцы плануюць экспартаваць у Беларусь 300 тысяч тоннаў сыравіны нафтаправодам «Дружба» і яшчэ каля 100 тысяч тоннаў чыгунку. Каля 160 тысяч тоннаў расійскай нафты для Новополацкага нафтану, закуплены ў трэйдераў, у гэтым месяцы паставяць у Клайпедскі порт, а пасля чыгункаю ў Беларусь. На нафтаперапрацоўчыя заводы дастаўляецца і айчынная нафта. Гэта прыкладна 130 тысяч тоннаў сыравіны за месяц. У першыя месяцы гэтага года беларускія НПЗ працавалі толькі на палову сваіх магутнасцяў. Пры магчымасцях перапрацоўваць 4 мільёны тоннаў нафты яны перараблялі менш за 50% патрэбнага аб'ёму. На гэты месяц Беларусь законтрактавала каля 1 мільёна тоннаў сыравіны, інакш кажучы, толькі чвэрць неабходнай колькасці. Расійская асацыяцыя кветкаводаў просіць абараніць айчынную галіну вырошчвання і продажу кветак ад імпарту, а ў прыватнасці ад кветак з Беларусі. Паводле агенцтва «Бізнес-стат» за апошнія 5 гадоў амаль палову расійскага рынку склалі ружы ды іншыя кветкі беларускага паходжання. Гэтак у 2018 годзе з нашай краіны было пастаўлена 683 мільёны штук зрэзаных кветак, што ў 122 разы больш, чым 4 гады раней. Расійскі бок лічыць гэта падазроным. Маўляў, за гэты час у Беларусі не збудавалі аніводнага новага камбінату для вырошчвання раслінаў. Паводле старшыні асацыяцыі кветкаводаў Алексея Антипова, адна з галоўных праблемаў расійскіх вытворцаў – падатковая нагрузка, якая павысілася з 6 до 20%. Пры гэтым мыта на імпартаваныя кветкі знізілася ў 3 разы. У якасці падтрымання расійскай галіны вырошчвання кветак асацыяцыя кветкаводаў, у якую ўваходзяць 11 камбінатаў, просіць знізіць падатковую нагрузку і павысіць мыта на імпартныя кветкі, у тым ліку з нашай краіны. Анкара прыадчыняе межы. Тысячы мігрантаў накіроўваюцца праз турэцкую тэрыторыю да мяжы з еўразвязам. Прычына новай хвалі уцікачоў – наступ Башара аль-Асада і Расіі ў правінцыі Ідліб. Якія наступствы гэта прынясе Еўропе, ведае Александр Папко. 10 тысяч мігрантаў з Сірыі, Ірану і Афрыкі захраслі на грэцка-турэцкім памежжы. Грэцкая паліцыя сустракае тых, хто спрабуе прарвацца на іхны бок слезацечным газам і шумавымі гранатамі. Адна асоба загінула. Межы з Грэцыяй працяглыя, таму мы думалі, што 1002 з нас змогуць прайсці. Мы думалі, што будзе гэтаксама, як у 2015 годзе. Наша сітуацыя цяжкая, з намі дзеці і хворыя людзі. Мы хочам толькі лепшай будучыні для нашых дзяцей. Хочам уздыхнуць з палёгкай. Яшчэ горшая сітуацыя на грэцкіх выспах ля ўзбярэжжа Турцыі. Стрэламі памежнікі прымушаюць лодкі з мігрантамі павярнуць назад. Ля востраву Лесбас у выніку крушэння патанула дзіця. На астравы за сотні прыбыло каля 1000 мігрантаў. Аднак на кантынент яны трапіць не могуць. Грэцкі ўрад на месяц замарозіў прыём заявак на атрыманне прытулку. 4 мільёна якын 1,5 мільёна уцекачоў вось-вось прыйдуць да нашых межаў у выніку эскалацыі напружанасці ў Ідлібе. Яны ствараюць значныя праблемы для нашай эканомікі. Я ўжо папярэджваў Еўропу, калі яна не падзелі з намі адказнасці за іхны лёс, Турцыя адкрые свае межы. Аднак Еўропа недаацаніла нашых слоў. Там думаюць, што гэта блеф. За ўтрыманне амаль 4 мільёнаў сірыйскіх уцекачоў за апошнія 4 гады Турцыя атрымала ад еўразвязу 6 мільёнаў еўраў. Цяпер Эрдаган пагражае разарваць дамову з Брусселем. Что чревато для внутренней политики, экономики европейских стран. Они этого пытались избежать, с трудом взяли под контроль в 2016 году. И вот опять. Но для Эрдогана это такой шантаж, чтобы Европа, давила больше на Россию, чтобы она давала денег больше Турции. Менавіта Расія падтрымлівае армію Башара Асада, якая ўжо месяц наступае ў правінцыі Ідліб. Гэта апошні бастыён антыасадаўскай апазіцыі, якую падтрымлівае Анкара. Летась у верасні Расія, Турцыя і Іран дамовіліся стварыць там буферную зону і усталяваць на яе мяжы свае пасты. У чацвер Эрдаган будзе пераконваць Уладзіміра Пуціна спыніць наступ.
Эрдоган требует, чтобы Россия отказалась от поддержки Башара Асада. То есть фактически Эрдоган хочет остаться один на один с Сирией, с этой сирийской армией. Россия остается в стороне. Застаться ў Баку Путін не пагодзіцца, перакананы эксперт. Узяцце Ідлібу стане для Владимира Путина пераможным завяршэннем пяцігадовай вайны, таксама ён узмоцніць свой імідж ратавальніка аўтарытарных рэжымаў. Не адмовіцца ад Ідлібу і Эрдоган. Калі ён сыдзе, то правінцыя можа стаць базай для курдскіх партызанаў, а здраджаныя Анкарой паўстанцы пачнуць помсціць. Перамогу ў доўгай і крывавай вайне заходнія медыі прарочаць Асаду і ягоным саюзнікам Расіі ды Ірану. Паўстанцы тым часам рыхтуюцца пераходзіць да партызанскай вайны. Александр Попко, Белсат. Сёння на памятны мітынг ля мемарыялу Ямы, што ў Менску прыйшлі амбасадары Нямецчыны, Ізраілю, Украіны, Польшы, Швецыі, прадстаўніца амбасады Расіі, дзеячы мастацтваў, прадстаўнікі габрэйскіх арганізацый. Не было толькі прадстаўнікоў беларускіх уладаў. Амбасадар Нямецчыны адзначыў, што адчувае вялікі сорам за тыя падзеі. І бадай усе прысутныя казалі, што мінулае трэба памятаць, каб трагедыя не паўтарылася зноў. У гэты дзень у 1942 годзе ў менскім гетта расстралялі 5000 габрэяў. Я помню 2 марта погром, и после этого Кубе собрал детей на камеру и раздавал булочки. А потом их сюда привели и расстреляли. Треба, чтобы люди видели про это злодеяние, и от невежества, игноранции происходят вельми древние речи. Чтобы никогда эта трагедия не повторилась. Но просто эти слова, что просто не повторилось, это, наверное, недостаточно. Надо это подтверждать какими-то определенными делами. И когда мы выходим каждый раз на новый уровень, то, что нравится Богу, то, что Он заповедовал, то, естественно, мы тем самым получаем поощрение с небес. А мы працягваем выданне аб'ектыву да іншых важных тэмаў. Калі не зачыніць, то прыбраць з цэнтральных вуліц буйных гарадоў. Гэтак учора выказалася пра крамы секонд-хенд вопраткі старшыня Беллегпраму Тацяна Лугіна. Што не так з крамамі вопраткі, якая ўжо была ва ўжыванні, і што будзе з імі ў будучыні, у рэпартажы Насты Каханович. Папулярнасць секонд-хенда ў Беларусі расце, яно і зразумела. Шведар, які выглядае амаль як новы, каштуе усяго 16 рублёў, і гэта без зніжкі. Нізкі кошт і някепская якасць, гэта і прыцягвае пакупнікоў у такія крамы. Знаете, уже эксклюзивчик такие попадаются. Вот ухватил, прибравший, пошел. Принцесска на раз и замечательно. Здесь, во-первых, недорого, что очень важно. А во-вторых, здесь достаточно одежды, которую не встретишь ни в одном из белорусских магазинов. Мало того, что так недорогой товар, и еще они и уценяют свои вещи. Беларускія прадпрымальнікі прывозяць ужываныя рэчы ў асноўным з-за мяжы Літвы, Нідерландаў, Польшчы ды іншых заходнееўрапейскіх краінаў. Паводле Белстату, летась у нашу краіну імпартавалі ўжываныя вопраткі на 87 мільёнаў долараў. Гэтая лічба ўвесь час расце. Напрыклад, яшчэ 4 гады таму секонд-хенду завезлі на суму ў 4 разы ніжэйшую. Пры гэтым і на экспарт такая вопратка таксама ідзе, праўда, у значна меншай колькасці. Але што добра спажыўцам, не заўсёды на руку айчыннай прамысловасці. Прынамсі гэтак мяркуе старшыня канцэрну Беллегпрам Тацяна Лугіна. Яна яшчэ ў чэрвені наракала на папулярнасць секонд-хендаў, а ва ўчорашнім эфіры СТВ запрапанавала ўвогуле прыбраць з цэнтру такія крамы.
Возможно, если не закрытие, то, по крайней мере, вынос его с каких-то областных городов, крупных городов, с центральных улиц. Мы за честную конкуренцию. Если наши предприятия выдерживают все техрегламента, требования, мы проверяем на все там показатели безопасности одежды, поэтому и на рынке хочется, чтобы все аналогично работали. На ўжываную вопратку не распаўсюджваюцца патрабаванні тэхнічнага рэгламенту. Паводле Тацяны Лугіной вопратку не дэзінфікуюць у нашай краіне. Але працаўнікі секонд-хендаў нагадваюць, што ўся прадукцыя апрацоўваецца перад тым, як трапляе ў Беларусь. Мы выполняем все, что предписывает нам законодательство по закону. Мы работаем все по правилам. У людей должен, в общем-то, быть выбор. То есть, проехав в Европу и постсоветское пространство, на самом деле сейчас везде есть эти магазины, и они вправе существовать. Паводле эканаміста Леоніда Злотнікава, Міністэрства антыманапольнага рэгулявання і гандлю можа сапраўды ўзяцца за секонд-хенды и выканаць прапанову Беллегпраму. Что здесь есть интересы самого президента. Он лет 5 тому назад взялся, так сказать, лично помочь вывести из кризиса Комволь. То есть вот предприятие, которое заинтересовано с тем, чтобы зарубежные аналоги здесь одежды не конкурировали. У канцэрн Беллегпрам уваходзяць 96 арганізацыяў. Пераважная большасць займаецца трыкатажную, швейную і тэкстыльную вытворчасцю. З гэтай лічбы яшчэ летась каля траціны прадпрыемстваў былі стратныя. Наста Каханович, Белсат. Сёння дзень памяці Рыгора Барадуліна, чараўніка беларускага слова да апошняга народнага паэта. Яго няма з намі ўжо 6 гадоў. Але гэтымі днямі дзядзьку Рыгора згадваем і ў сувязі з юбілейнаю датаю. Напрыканцы лютага яму споўнілася б 85. З гэтай нагоды ў гонар Барадуліна свае песні зайгралі сучасныя гурты. На канцэрце памяці пабыла Александра Дорская. Паэзія Рыгора Барадуліна неадрыўная ад народных песень, якія ён з дзяцінства чуў ад маці і якімі натхняўся ўсё жыццё. А таму ўжо сталася традыцыяй святкаваць дзень народзінаў дзядзькі Рыгора спевамі яго малой радзімы Вушаччыны. Канцэрты прысвячэння Рыгору Барадуліну музыкі ладзяць ужо 6-й год. Сёлета містэрыю ў камернай зале Верхні горад стваралі капэла «Колесняя», гурты «Варган» і «Вурай». Любоў да фальклору паэт пераняў ад маці, пацешкі, калыханкі, абрадавыя песні. Акуліна Андрэеўна ведала іх безліч, а Барадулін збіраў, запісваў і прапагандаваў, запрашаючы ў родныя вушачы сяброў. Ды і сам спяваў цудоўна. У меня знаёмство з Барадулінам менавіта праз песні адбылося. Спачатку пачуў яго голас, і для мяне такі ўражанне, што вось я пачуў мужчынскі голас, які спявае народнай песні, такое адкрыццё. І нават мы з калектывам «Вурай» прыйшлі да яго госці і выканалі некалькі песен вушачынскіх. Нейкі момант он заплакаў, нейкі момант плёскаў далоні там. І гэта было шчыра і па-сапраўднаму. Народныя песні уплеценыя ў ягоныя паэмы, уплеценыя ў яго вершы. Часам ідзе радок з народнай песні, два радкі Барадуліна і наадварот. Ён умеў аграніць народную песню і зрабіць яе дыяментам у кароне беларускай літаратуры. Душа і шчырасць народных песень увасобіліся ў вершах. Самый короткі, самый цудоўны верш напісаў па-беларускаму Рыгор Барадулін. Мне не стае, цябе тае. Ну, гэта ж шыкоўна. Паважаю і шаную паэзію Рыгора Барадуліна і вельмі добра ставлюся да народных спеваў. Таму ўсё гэты вечар склалася як мае быць. З днём нараджэння, дзядзька Рыгор. Улюбёную песню «Шэра перапёлка» у падарунак паэту заспявалі ўсёй залай. Александра Дорская, Белсат. А заўтра паводле сіноптыкаў на поўначы краіны будзе сапраўдная вясна. Паветра здолее прагрэцца ажно да 15 градусаў паводле Цельсія. Больш падрабязней ужо неўзабаве на нашай мапе, пасля чаго глядзіце праграму «Размова». Вядоўца Святлана Каленкіна і праваабаронца Наста Лойка абмяркуюць істэрыю вакол каронавірусу, ды як узрастае страх і недавер да іншых людзей падчас эпідэмію. А ў студыі працаваў Кірыл Смяглікаў. Добрага вам вечару і заставайцеся з Белсатам.